Дык што ж такое лекаваць у бортніка? У бортніка гэта такі таксама адказны перыяд, калі трэба прыйсці да сваіх пчол, залезть ім, пачысціць, дапамагці, каб яны ўжо маглі пачынаць добра сабе там нанасіць, менш працаваць, каб пачысціць у сябе і больш ужо працаваць, каб нанесці сабе там нектару, пылка. Вось, і, значыцца, ну якраз такое адно з самых цікавых момантаў, гэта калі залазіць трэба, да, і там падрызаць усю суш, которая засталася. Вось, і такое атрымліваецца, што як бы залазіш у хату да пчол і трошкі ім там дапамагаеш пачысціць усё, а потым ужо все, яны ўжо працуюць вон да весны. Ну, а калі калоды або вуллі пустыя, няма якіх там пчол, то канешне, да, то трэба падрыхтавацца трохі да часу, трошкі пазней, каб уже бліжэй да траўня, бліжэй да Міколы, уже каб тварыць паціхеньку.